Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашим «Добре ранку». Доброї раніці, сябри. Як вам мой парасон? Пригоже. Але ж навошта ён табе? Сёння чакаецца дождь? А вось не ведаю. Я спецыяльна яго прынесла для вас. Навошта, Кася? Памятаю, што Лесік любіць расказваць цікавыя факты пра звычайныя рэчы. Так, і што далей? І калі я збіралася, то заўважыла парасон і падумала, а можа ён таксама захоўвае ў сабе шмат цікавага. І ты правильно подумала. Лесик, а расскажи нам про парасон. Тады слухайце. Вось, сябры, як вы лічыце, навошта быў прыдуманы парасон? Ну, ахоўваць нас ад дажджу. А вось і не. Як гэта? А навошта ён тады? Першапачаткова парасон быў створаны дзеля таго, каб ахоўваць чалавека ад моцнага сонейка. Ну і ну, а навошта ж ад яго ахоўваць? У некаторых краінах і частках свету, Касечка, яно вельмі моцнае і можа наносіць не толькі карысць, але і шкоду. Таму неабходна хавацца ад сонечных промняў. А хто ўвогуле прыдумаў парасон? На самой справе парасон прыдумалі яшчэ некалькі тысячагоддзяў таму. Але ёсць адна асаблівая легенда, яна звязаная з каханнем. Ой, гісторыя быццам у серыяле. Ой, раскажы. Аднойчы адзін кітайскі цясляр змайстраваў прыладу для сваёй любімай жонкі, каб уберагчы яе ад палючага сонца. І так і з'явіўся парасон, але ён зусім не быў падобны на сучасны. І жанчыне парасон спадабаўся? Вядома. А потым такімі ахоўнымі прыладамі пачалі карыстацца і іншыя жанчыны. Як цікава, а з чаго былі зроблены першыя парасоны? Цікавае пытанне. Рабілі іх з бамбуку, які нацягвалі на тоўстую паперу. Але тыя парасоны былі вельмі вялікія і важылі таксама шмат. Таму быў неабходны асобны чалавек, каб яго насіць. А парасоны раней былі ва ўсіх? У старажытныя часы не, толькі ў багатых людзей. Гэта зараз парасон ёсць у кожнага з нас. А раней парасон нельга было проста ўзяць і пайсці з ім па вуліцы. А гэта чаму? Парасон быў знакам велічы і багацця. І чым вышэйшы быў тытул чалавека, тым больш паверхаў меў яго парасон. Ну і ну. А калі людзі здагадаліся, што парасон ахоўвае ад дажджу і не толькі ад сонейка? Значна пазней, чым прыдумалі яго. Толькі ў 1750 годзе. Тады англічанін Джонас Ханвей змяніў лёгкую тканіну ў парасоне на шчыльную і вырашыў выйсці з такім парасонам пад дождж. Ну і прыдумаў, і атрымалася ж. Атрымалася. О, а які парасон самы вялікі ў свеце? Самы вялікі парасон у свеце, сябры, стварылі ў Кітаі, у правінцыі Дзяньсі. Вышыня яго больш за 14 метраў. Гэта быццам бы 4-павярховы дом. О, гэта ён такі вялікі? Нават цяжка ўявіць. Мне здаецца, што трэба на яго паглядзець. Так, усё, збіраемся? Добрае жаданне, Кася. Але мне здаецца, што спачатку трэба паглядзець штосьці іншае. Ты пра што? А пра тое, што я прапаную паглядзець нам і нашым гледачам цікавы мульцік. Абавязкова. Увага на экран. Такі цікавы мульцік паглядзелі! Здаецца, што пасля яго мы павінны расказаць ці паказаць нашым гледачам штосьці яшчэ больш цікавае. О, калі павінны, зробім. А што, пакажам ці раскажам? А мы адначасова і пакажам, і раскажам. Так што, сябры, уладкоўвайцеся і рыхтуйцеся уважліва глядзець і слухаць. Лесік, адкажы сумленна. Табе курапаткі не нагадваюць хатніх курэй? Магчыма, так, але толькі тым, што яны нясуць яйкі, а яшчэ і знешне. Але я лічу, што курапаткі больш цікавыя і незвычайныя, чым хатнія куры. Я вось, напрыклад, ведаю, што курапаткі, як і дамашнія птушкі, могуць жыць у хлявах. Так і ёсць, Кася. Але ведаеш чаму? Пакуль што не.
Падчас зімы курапаткі не здольныя выцягваць ежу з-за вялікага пласту мёрзлай зямлі. Менавіта таму ў халодны час гэтыя птушкі рухаюцца ў бок вёсак ці знаходзяць месцы, дзе людзі паспелі пачысціць снежныя заносы. Вялікія снежныя заносы курапатка расчысціць не можа. А вось невялічкія сумёты проста. Яна засоввае галаву цалкам у снег, пачынае грэбсці яе такім чынам і знаходзіць ежу. Гэта яшчэ што? Курапаткі таксама могуць рыць у снезе спецыяльныя тунэлі. Робяць яны гэта па чарзе, дзеля таго, каб зрабіць сабе жыллё на зіму, калі побач няма якога-небудзь хлява. І як? Дапамагае? Дапамагае. Курапаткі ствараюць тунэлі даволі вялікага памеру і месцяцца туды ўсе вялікай чарадой. Курапаткі заўсёды жывуць вялікай сям'ёй. Так, а ведаеш чаму? Ведаю, бо так цяплей. Так, курапаткі таксама грэюцца па спецыяльнай схеме. О, якой жа? Птушкі ўсаджваюцца ў круг, а пасярэдзіне размяшчаецца самая тлусценькая прадстаўніца. Яна будзе ствараць цяпло, таму кампанія курапатак падобна на фетравы куст. Я таксама ведаю, што калі курапаткі побач, то ім лягчэй пазбегнуць небяспекі. Так, бо ў гэтых птушак шмат ворагаў. Часцей за ўсё гэта зверы, але могуць быць і людзі, якія займаюцца паляваннем. А лятаць курапаткі ўмеюць? Вядома, як жа без гэтага? Курапаткі могуць лятаць на вялікія адлегласці. Дзякуючы гэтаму яны могуць таксама пазбягаць небяспекі. А я вось, напрыклад, ведаю, што курапаткі адкладаюць шмат яек. Так, каля 20-25. А яшчэ гэтыя птушкі дапамагаюць іншым выхоўваць птушанят. Гэта праўда. Яны могуць аб'яднаць вывадкі птушанят і выхоўваць іх разам. Але такія выпадкі вельмі і вельмі рэдкія. Я нават не пабаюся сказаць, што курапаткі геніяльныя птушкі. Я з табой згаджуся. Яны прыстасоўваюцца да любых умоў. Могуць жыць як у лясах, так і ў горнай мясцовасці. Гэта вельмі цікава. А яшчэ курапаткі майстры маскіроўкі. Такога я не ведала. Раскажы мне і нашым гледачам. А што казаць? Курапаткі валодаюць выдатнай здольнасцю злівацца з навакольным асяроддзем, што робіць іх цяжкімі для выяўлення. Цікава. І я вось лічу, што нездарма гэту птушку можна сустрэць у творах мастацтва. Яны лічацца сімваламі поспеху. Тут згодзін. А я ведаю, што мы зараз можам убачыць. Мультфільм? Мультфільм, дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! Як шмат цікавага мы сёння даведаліся! А я бы яшчэ пра штосьці паслухаў. А вы не толькі паслухаеце. Зараз мы з вами віртуальна апынёмся ў другім канцы свету. Сапраўды? У якім? А вось слухай. Толькі уявіце сабе, сябры, існуе такое цікавае месца ў Новай Зеландыі Ротаруа. І што ж там цікавага? У гэтым месцы прырода стварыла сапраўдныя гразевыя басейны. Яны рознакаляровыя. Ой, і сапраўды! Гэтыя азёры вельмі гарачыя, а рознакаляровыя ад таго, што ў вадзе шмат мінералаў, якія іх фарбуюць. А ці магчыма да іх дакрануцца? Гэтага рабіць не трэба. Азёры прыгожыя, але яны не вельмі прыемна пахнуць. Менавіта таму гэта месца нават называюць самым пахкім на зямлі. Вельмі цікава. Згодна з вамі, але прапаную зрабіць яшчэ штосьці больш цікавае. Ты пра што? Разам паглядзім цікавы мультфільм. З радасцю! О, як хутка праляцеў час! Але мы яго правялі цікава і весела. Так цудоўна і дзень праляціць. А мы жадаем, каб ён прайшоў вельмі весела і карысна! І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! До сустрэчы!